Прямо на поле лідараў першых дзён уборачнай 2020 года па перавозцы зерня прыехаў павіншаваць старшыня райвыканкама Александр Титок, а таксама да віншаванняў долучыліся карэспандэнты тэлекампаніі «Шклоў». На прошлым тыдні павіншаваць першых тысячнікаў раёна па перавозцы зерня вадзіцеляў адкрытага акцыянернага таварыства «Мкадор Шклоў» прямо на поле прыехаў старшыня райвыканкама Александр Титок. Трэба адзначыць, што цяжкая праца і імкненне да вялікіх аб'ёмаў – гэта яшчэ і прыемныя бонусы. Аграрыяў заахвочваюць на саміх прадпрыемствах, у тым ліку і матэрыяльна. Падарункі і падзячныя лісты тысячнікам уручаюцца і ад кіраўніцтва раёна. Сярод адных з першых лідараў гэтай уборачнай – Уладзімір Іваноў. Яго стаж больш за 20 год. І як вопытны чалавек, ён дакладна ведае, што трэба для дасягнення добрага выніку. Больше перевез, больше результат. Все зависит от работы, от добросовестной. Уборочная, она есть уборочная. Нужно убрать быстро, чтобы дожди не задождилось. Уборочная, вы сами знаете, какой это нелегкий труд. Сярэдні заробак у сельгаспрадпрыемстве «Мкадор Шклоў» 980 рублёў, а падчас уборачнай амаль 1300. Безумоўна, зараз поспехі работнікаў гонар і для кіраўніка гаспадаркі Сергея Хацятоўскага. А сярод якасці ў сваіх работнікаў ён вылучае наступныя. Целеустремленность и желание работать, зарабатывать побольше денег и приносить семью пользу. Для прадстаўнікоў прафсаюза уборачная таксама гарачы час. Неабходна не толькі ушаноўваць лепшых, але і уважліва сачыць за умовамі працы. Все водители, экипажи зерноуборочных комбайнов, зерношильных комплексов, операторы подготовлены для того, чтобы действительно, как глава государства сказал Александр Григорьевич Лукашенко, наш президент, 20-дневный срок смогли убрать тот выращенный урожай, который сегодня вырос на наших полях Шкловского района. Для этого профсоюзами отслеживаются те условия соревнования, то питание, весь тот социальный быт, который сегодня должен быть организован для всех тружеников агропромышленного комплекса нашего района. Мы уверены в том, что люди настроены, людей все устраивает, всем они обеспечены, и уборка в Шкловском районе пройдет на достойном уровне. Зараз ужо з усім размахам усе сельгаспрадпрыемствы масава вядуць уборку збожжавых. Ва ўсе часы хлеб – аснова жыцця. Зямля ў гэты год добра, як бачым, родзіць. Вясна была спрыяльнай для росту. Мы постарались, сформировали хороший урожай, он должен быть урожайность выше, и валовый сбор зерновых и зернобобовых культур мы планируем где-то в пределах около 140 тысяч тонн. Сёння на полях такі ўраджай, які бывае не кожны год. Галоўная задача – прытрымлівацца высокага рытма і не згубіць аніводнага каласку. Каждый год он должен приносить перспективы развития района, и в том числе получение урожая зерновых и зернобобовых культур. На данном этапе, конечно, результаты радуют, хорошие хлеба стоят, самое главное их своевременно и качественно убрать. На сегодняшний день урожайность по району стабильно держится 44-46, но, как всегда, первые хлеба, они убираются не одни из лучших. И перспектива, то, что урожайность еще у нас поднимется, есть. Нагадаем, што ўжо не першы год Шклоўскі раён лідзіруе ў вобласці па выніках уборкі збожжавых і зернебабовых. І ў гэтым годзе дакладна у нас таксама ёсць шанец быць аднымі з лепшых.